А давайте зробім казку разам з Валентинай Коўтун. Але спачатку мы з ёю пазнаёмімся. Валентина Михайловна Коўтун – выдатная беларуская паэтка, знакамітая пісьменніца, таленавітая перакладчыца, даследчыца беларускага фальклору. Валентина Михайловна наша з вами землячка, бо нарадзілася яна ў вёсцы Дземяхі Рэчыцкага раёна Гомельскай вобласці. А гэта здарылася ў 1946 годзе 6 красавіка. За сваё жыццё яна напісала шмат кніг і навуковых, і мастацкіх. Самыя вядомыя – гэта раманы «Крыж міласэрнасці» пра беларускую паэтку Алаізу Пашкевіч, больш вядомую як цётка, і раман «Пакліканыя» пра патронку Беларусі Ефрасіню Полацкую. Але больш за ўсё Валентина Михайловна любіла пісаць вершы і пакінула шмат кніжак, вершаваных зборнікаў: «Метрамном», «Каляровыя вёслы», «На зломе маланкі», «На ўзлёце дня» і шмат іншых. Кожны зборнік – гэта адкрыццё новых думак, пачуццяў, уражанняў, якімі паэтка шчыра дзеліцца з чытачом. Аднак Валентина Михайловна пісала не толькі для дарослых. Шмат творчай увагі паэтка аказвала дзецям. Вельмі цікавыя, павучальныя і натхнённыя вершы склалі кнігі «Мы робім казку» і «Вясёлы заасад». Яе творы для дзяцей таксама ўваходзяць у шматлікія зборнікі: «Вясёлка», «Вяснянка», «Чытанка для дзіцячага сада», вершаваная энцыклапедыя пра жывёл, «Валшебная крынічка» і гэтак далей. Валентина Михайловна тонка разумела дзіцячы свет, таму ў сваіх творах вельмі займальна і далікатна тлумачыла немаўлятам навакольныя рэчы і падзеі. Вершы атрымоўваліся мілагучнымі, лёгказапамінальнымі, напоўненымі любасцю да кожнага дзіця. Паэтка таксама вельмі чула ставілася да прыроды, і шмат вершаў яна прысвяціла жывёлам, раслінам, прыгажосці і разнастайнасці нашага свету. Хто хварэе? Занедужала сарока, не ляціць яна далёка. У халоднай норцы гора забалела ў мышкі горла. Каля печы плача коцік, у катка баліць жывоцік. У малой дакторкі Светкі ёсць мікстуры і таблеткі. Толькі хворым на пачатку раіць Света па парадку. Крылы трэніруй, сарока, каб ляцелася далёка. Загартуйся, мыш, у полі, і хварэць не будзеш болей. Ці сніданак, ці абед. Лапы, коцік, мый, як след. Пакажы. Пакажы бабулі Жэнік, як на плоце скача пеўнік. Пакажы дзядулю Натка, як падскоквае цялятка. Пакажы і ты, Антосік, як за вёскай скача козлік. Малаток. Хлопчык стукае што сілы, так стараецца сынок. Нават мама папрасіла: «Сунімі свой малаток». А сталяр маленькі хоча змайстраваць бабулі ў слончык. Прыйдзе з поля, адпачне, бабка дзякуй скажа мне. Тукі-тукі, тукі-ток, малайчына малаток. Тукі-тукі, тукі-ток, малайчына і сынок. Цяжка толькі навічку, маламу гультайчыку, раз ударыць па цвічку, а другі па пальчыку. Швачка. Страказа, вось дык Франціха, для яе старым бары шыла ўборы камарыха да вячэрняе зары. Замест ніткі павуцінку папрасіла ў павучка. Звонка стукала машынка цэлы дзень каля мастка. Шыла з лісцікаў пялёсткаў, і сукенка, гляньце ўсе, і па модзе, і па росту, і да твару страказе. Кавалі. Я іду па вольным лузе, чую дзіўная гульня. У сваёй зялёнай кузні дружна конікі звіняць. Па гарачых накавальнях, там, дзе макі бы агні, малаточкі б'юць старанна, не стамляюцца ані. Каб скакаць па травах лоўка, каб у спёку не заснуць,
чараўнічыя падкоўкі летам конікі куюць.